Вітаю вас! У эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. Работа са зваротамі грамадзян – галоўны крытэрый ацэнкі. Дэпутаты Віцебскай вобласці падвялі вынікі сваёй дзейнасці за мінулы год. Дабрачынная дапамога. На Віцебшчыне сабралі гуманітарны груз для жыхароў Расійскай Федэрацыі, якія пацярпелі ад баявых дзеянняў. Пуцёўка ў сапраўдную медыцыну. Каля 600 студэнтаў Віцебскага медуніверсітэта атрымалі канчатковае размеркаванне. Кулінарнае майстэрства, творчасць і дэфіле. У Віцебску прайшоў 6-й адкрыты конкурс нацыянальных культур, творчасці і прыгажосці «Грацыя Інтэрнэйшнл». Народныя абраннікі Віцебскай вобласці летась разгледзелі звароты больш як 8 тысяч жыхароў паўночнага рэгіёна. На чарговай сесіі дэпутаты Віцебскай вобласці падвялі вынікі сваёй работы за год. У пасяджэнні прыняў удзел старшыня Палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу Беларусі, упаўнаважаны прэзідэнта ў Віцебскай вобласці Ігар Сергіяенка. Цэнтральнай стала тэма развіцця рэгіёна. Як адзначыў кіраўнік дэпутацкага корпусу Дмітрый Дзямідаў, па выніках 2024 года Віцебшчына заняла другое месца ў рэспубліцы па выкананні паказчыкаў сацыяльна-эканамічнага развіцця. Прадукцыя прадпрыемстваў Прыдзвінскага краю карыстаецца вялікім попытам. Тавары мясцовых вытворцаў удастойны дзяржаўнага знака якасці. Старшыня абласнога савета дэпутатаў таксама падкрэсліў, што летась народныя абраннікі паўночнага рэгіёна прымалі актыўны ўдзел у значных грамадска-палітычных падзеях. На нынешний созыв депутатского корпуса пришлись и Всебелорусское народное собрание, и проведение в Витебске, Полске, Новополске 11-го форума регионов России и Белоруссии. Конечно, важнейшее общественно-политическое событие – это выборы президента. И во всех этих мероприятиях и в многих других депутаты Витебщины принимали самое активное участие. Конечно, приоритет в работе, как нас ориентирует глава нашего государства Александр Григорьевич Лукашенко, это работа с людьми. Это решение их проблем, с которыми они сталкиваются. Асноўным накірункам дзейнасці для дэпутатаў паўночнага рэгіёна застаецца работа з насельніцтвам. Выкарыстоўваюць розныя фарматы ўзаемадзеяння, выязныя прыёмы, дыялогавыя пляцоўкі, круглыя сталы, сустрэчы з працоўнымі калектывамі. Падчас рабочай паездкі ў Віцебск старшыня Палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу Беларусі таксама наведаў мясцовую кандытарскую фабрыку. Разам з дэпутатамі Віцебскай вобласці Ігар Сергіяенка азнаёміўся з асноўнымі вытворчымі працэсамі і асартыментам прадукцыі прадпрыемства. Вафелькі, трубачкі, сухія сняданкі экспартуюць у Расію, Кітай, В'етнам і краіны Цэнтральнай Азіі. Пашырыць магчымасці плануюць за кошт рэалізацыі 2 інвестпраектаў. Сёлета на прадпрыемстве збіраюцца ўсталяваць новую лінію па выпуску вафельных трубачак, а ў наступным годзе сухіх сняданкаў. В инаугурационной речи президент обратил особое внимание регионам, и пятилетка, которая предстоит нам жить, будет пятилеткой повышенного внимания развитию регионов. Это касается будет и всей инфраструктуры, и социальной сферы. Ну, конечно же, в первую очередь производственной, поскольку от экономики зависит все. На Витебщине имеется ряд проблемных вопросов, также, тем не менее, есть ряд опорных точек, на которые можно, скажем, становиться, развивать их и идти дальше. И то второе место за прошлый год в развитии экономики области хотелось бы, чтобы оно стало не единичным фактом, а уже стало тенденцией. А это зависит от всех вместе. Непасрэдна ў цэху Ігар Сергіяенка пагутарыў з калектывам прадпрыемства. Работнікі фабрыкі цікавіліся як геапалітычным становішчам, патэнцыйнымі знешнімі пагрозамі для нашай краіны, так і ўнутранымі актуальнымі момантамі. Напрыклад, спыталі, пад якім знакам у нашай краіне можа прайсці наступная пяцігодка. У рамках дабрачыннай рэспубліканскай акцыі «Спіна да спіны» напярэдадні Дня яднання народаў Беларусі і Расіі з Віцебска адправілі гуманітарную дапамогу жыхарам Расійскай Федэрацыі, якія пацярпелі ад баявых дзеянняў. Ініцыятыва належыць грамадскай арганізацыі і палітычнай партыі «Белая Русь». Груз, а гэта каля 3 тонн матэрыяльных каштоўнасцяў і прадметаў першай неабходнасці, сабралі супрацоўнікі Віцебскага абласнога ўпраўлення МНС разам з вайскоўцамі полацкага гарнізона,
рэгіёна, аршанскімі чыгуначнікамі і прадстаўнікамі прыватнага бізнесу паўночнага рэгіёна. Больш за 150 цёплых коўдраў і падушак, прадукты харчавання, прадметы асабістай гігіены, генератары, абагравальнікі і бактэрыцыдныя рэцыркулятары паветра. Для дзяцей сабралі больш за 100 кілаграмаў цукерак і сотні адзінак адзення. Мы будем продолжать работать по поставкам гуманитарной помощи, работать по приему детей из пострадавших регионов на оздоровление к нам на Витебщину. То, что у нас тоже эта практика работает. Мы в этом плане взаимодействуем плотно с Народным советом Донецкой Народной Республики. Поэтому, конечно, это проблема, это беда для нас близка. И от чистого сердца, конечно, мы стремимся помочь этим людям. Ну и очень приятно, что, конечно, много очень неравнодушных людей в нашей области, которые искренне стремятся без всякого понуждения оказать эту помощь. Работаем начиная с 23 года на протяжении 24 года. В феврале, в апреле, в мае, в августе посещали Донецкую республику. В том числе осенью мы были в Курске и сопровождали груз, который был собран в рамках акции «Спина к спине». Ва ўрачыстай перадачы грузу прынялі ўдзел прадстаўнікі грамадскіх арганізацый вобласці, ратаўнікі і выхаванцы ваенна-патрыятычных клубаў. З абласнога цэнтра дабрачынную дапамогу даставілі ў Новаполацк, адкуль яна будзе адпраўлена ў пункты часовага размяшчэння грамадзян у Донецкай Народнай Рэспубліцы. Путёўка ў сапраўдную медыцыну. Каля 600 студэнтаў Віцебскага медуніверсітэта атрымалі канчатковае размеркаванне. Выпускнікі лячэбнага, стаматалагічнага, фармацэўтычнага факультэту адправяцца ў розныя рэгіёны Беларусі. У прыярытэце патрэбы Віцебскага рэгіёна з улікам абставін і пажаданняў маладых спецыялістаў. Іх будучыя ўрачы і фармацэўты змаглі агучыць міністру аховы здароўя, пад старшынствам якога прайшло пасяджэнне дзяржаўнай камісіі. Многія студэнты пра свае першыя працоўныя месцы ведалі загадзя. Чвэрць выпускнікоў гэтага года паступалі ў ВНУ па мэтавым накіраванні. Атрымаць размеркаванне пажадалі і платнікі, а таксама замежныя студэнты. У нас есть студенты, которые обучались у нас по правительственным программам различным. И вот в частности у нас один представитель Эстонии распределяется и хочет остаться у нас в стране работать. Это очень важно. И причем он сказал, что я хочу именно вот в регион посмотреть, где как. Ему очень понравилось условия обучения, условия жизни в стране. Спрос на медиков есть всегда. Он есть как внутри страны, так он есть и за пределами страны. Наши врачи выпускаются такого качества, что спрос внешний на них существует. Это в том числе говорит о том, что качество нашего образовательного процесса очень высокое. 4 университета, которые есть в нашей стране, обеспечивают в достаточном количестве специалистами внутреннее наше потребление. Весь этап распределения очень волнительный для всех студентов, независимо от субординатуры, специальности. Я врач-анестезиолог-реаниматолог, супруга моя врач общей практики. Познакомились еще на первом курсе, вот недавно решили пожениться, вместе распределились в Минск. Сярод выпускнікоў ВДМУ ёсць тыя, хто ўключаны ў банк адоранай моладзі. Яны будуць накіраваныя ў вядучыя стацыянары краіны. Магчыма, працягнуць навучанне на кафедрах універсітэтаў. Наперадзе яшчэ год інтэрнатуры. Яе маладыя спецыялісты пачнуць 1 жніўня. З нацыянальным каларытам. У Віцебску прайшоў 6-й адкрыты конкурс нацыянальных культур, творчасці і прыгажосці «Грацыя Інтэрнэшнл». За галоўныя прызы змагаліся прадстаўнікі 9 краін, сярод якіх Беларусь, Расія, Кітай, Туніс, Узбекістан. Сёлета удзельнікамі конкурсу сталі не толькі дзяўчаты, а і юнакі. Пра інтэрнацыянальныя таленты наш корэспандэнт Інна Падрэцкая. Беларускія камы, узбекскі плоў і шры-ланкійскі кірыбат. На некалькі гадзін канцэртная зала Віцебск ператварылася ў сапраўднае інтэрнацыянальнае кафэ. Стравы самыя разнастайныя. Сваё кулінарнае майстэрства прадэманстравалі удзельнікі 6-га адкрытага конкурсу нацыянальных культур, творчасці і прыгажосці «Грацыя Інтэрнэшнл». В конкурсе «Национальное блюдо» я представляю блюдо комы. Это очень известное белорусское блюдо. Оно готовится из отваренного картофеля с начинкой из фарша и лука. У нас сегодня представлено национальное блюдо Узбекистана – плов, национальное блюдо из теста и мяса самса, и национальный салат ко всему этому называется ачучук. И еще у нас отдельное внимание обращается на лепешки. Ну, эти все блюда связаны с Востоком, с Узбекистаном.
и с разными легендами и мифами. К приходу гостей накрывается красивый стол, и каждое из блюд несет особое значение. Рыба в Китае – это удача. Бамбук, наполненный салатом – это пожелание карьерного роста и роста благосостояния. Сладкие блюда, как пожелание жизни гостей, стать такими же сладкими, как то, что они едят. Кулінарная прэзентацыя – адзін з этапаў конкурсу. Сярод выпрабаванняў для фіналістаў таксама дэфіле і спаборніцтвы ў аратарскім майстэрстве. Акрамя таго, канкурсанты прадэманстравалі і творчыя здольнасці. Мой Віцебск – гэта горад, які вучыць бачыць прыгажосць у дробязях, шанаваць момант і верыць у тое, што творчасць можа змяніць свет. Яркія нумары, унікальныя касцюмы і захапляльныя выступленні. Удзельнікі конкурса падрыхтавалі незабыўнае шоу. Дарэчы, у кожнага канкурсанта сур'ёзная група падтрымкі. За галоўныя прызы сёлета змагаліся 14 студэнтаў. Упершыню не толькі дзяўчыны, а і юнакі. В этом году мы впервые добавили парней, добавили такой брутальный колорит к конкурсу. Ребята неделю готовились к конкурсу, у них были репетиции, мастер-классы, встречи. Беларусь, Россия, Китай, Зімбабве. Па традыцыі конкурс аб'яднаў прадстаўнікоў розных нацыянальнасцяў. Галоўнымі для удзельнікаў сталі не тытулы і перамога, а новыя знаёмствы і шчырыя эмоцыі. Інна Падрэцкая, Антон Левін, Константин Лебедзеў. Навіны Віцебск. Карысны экапрадукт. У паўночным рэгіёне прыступілі да збору бярозавага соку. Сёлета лясныя гаспадаркі вобласці плануюць нарыхтаваць не менш за 800 тонн вітаміннага напою. Яго рэалізуюць насельніцтву, частка пойдзе на перапрацоўку. Пра тое, як у лесе збіраюць вясновы ўраджай, наш карэспандэнт Інна Падрэцкая. Першы вясновы ўраджай леснікі паўночнага рэгіёна сёлета атрымалі рана. З-за мяккай зімы і цёплага надвор'я нарыхтоўку бярозавіку на Віцебшчыне пачалі напрыканцы сакавіка. На загадзя намечаных дзялянках зрабілі падсошку дрэў, якія пазней плануюць вырубіць. Здабыць бярозавы сок з дрэва – цэлы рытуал, які патрабуе строгага выканання тэхналогіі. Вітамінны коктейль збіраюць у спецыяльныя мешкі па 50 літраў. У сярэднім ён напаўняецца за суткі. Бярозавы нектар леснікі зліваюць у бочкі і адпраўляюць у лясніцтвы, дзе мясцовыя жыхары могуць набыць вітамінны напой. Рэалізуюць сок і на саміх лесасеках. Цена сока на торговых точках составляет 42 копейки. В лесничествах стоимость сока будет составлять 36 копеек, а самовывозом с лесосеки 26 копеек. Колькі часу дрэвы будуць аддаваць сок, залежыць ад надвор'я. Але тым, хто жадае набыць карысны экапрадукт, варта паспяшацца. Звычайна ён на расхват. Дарэчы, займацца нарыхтоўкай бярозавіку можна і самастойна. Для того, чтобы самому заготовить сок, он может обратиться или в лесхоз, или в любое лесничество. Для выписки лесного билета лесничий или мастер лесничества определяет место, где определяет деревья, которые ему можно будет подсочить для заготовки древесного сока. Незаконная заготовка сока, согласно статьи 16-19 Кодекса об административном правонарушениях Республики Беларусь, предусматривает штраф до 20 базовых величин. Свежы бярозавы сок – гэта сапраўдная скарбніца вітамінаў і мінералаў. Лясны эліксір карысны для імуннай сістэмы чалавека. Інна Падрэцкая, Константин Лебедзеў, Навіны, Віцебскі раён. Упрыгожванне не для вазы. Збіраць першыя вясеннія кветкі ў беларускіх лясах забаронена. Большасць з іх занесены ў чырвоную кнігу Рэспублікі Беларусь і знаходзяцца пад аховай. Гэта ўсім вядомыя пралескі, сон трава, пячоначніца і чарамша. Эколагі папярэджваюць пра адміністрацыйную адказнасць за збор першацветаў. Самовольное изъятие и пересадка растений, включенных в Красную книгу Республики Беларусь, запрещена. Предусматривается наложение штрафа в размере от 20 до 30 базовых величин для физических лиц, от 20 до 150 базовых величин для индивидуальных предпринимателей и от 35 до 500 базовых величин для юридических лиц.
Эколагі заклікаюць жыхароў паўночнага рэгіёна не збіраць і не набываць першацветы, бо масавы збор гэтых раслін можа прывесці да знікнення некаторых відаў. Дзень прагулкі па парку адзначаецца 30 сакавіка. Такі від адпачынку – выдатная магчымасць правесці час з сям'ёй ці з сябрамі на свежым паветры, атрымаць асалоду ад прыроды і далучыцца да здаровага ладу жыцця. Напярэдадні дня прагулкі па парку наша здымачная група накіравалася ў парк імя савецкай арміі, вядомы віцяблянам як парк Мазурына. Тут створаны ўсе ўмовы для таго, каб адпачыць з карысцю. Маляўнічыя алеі, разнастайныя атракцыёны, спартыўны стадыён і трэнажоры. Парк часта становіцца месцам правядзення разнастайных святаў і масавых мерапрыемстваў. Кроме того, что вы прогуляетесь по живописным красивым аллеям парка, есть прокат спортивного инвентаря, работают аттракционы, есть детская игровая площадка, работают тренажеры для детей. Большой популярностью пользуется игровой комплекс. Всегда много детей. Это и ролики, и велосипеды. Есть футбольная площадка, на которой можно поиграть в футбол. Тут вообще хорошо гулять, спокойно, как-никак лес. Ну и так вот сделали хорошо для детей всякие вот лазить, плюс карусели. Ну и тут часто мероприятия какие-то. Да, Зимой вот снежные городки строят, очень фигурки. Очень интересно. Парк Мазурина расположен в такой живописном месте, близко Двина. Здесь воздух замечательный. В последнее время в парке навели довольно-таки хороший порядок. Дорожки очищены всегда. В прошлый раз мы катались на роликах, сейчас велосипед. Поэтому все очень удобно. Парк імя савецкай арміі пастаянна ўдасканальваецца і развіваецца. З'яўляюцца новыя лакацыі для адпачынку. Немалаважны момант – чысціня і падтрыманне парадку. Гэтым пастаянна займаюцца мясцовыя супрацоўнікі, а гараджане цэняць утульнасць і прыгажосць. Бяспека не дапускае дробязяў. Супрацоўнікі МНС сумесна з прадстаўнікамі ўлады і праваахоўнікамі праверылі стан печаў і наяўнасць аўтаномных пажарных апавяшчальнікаў у жыхароў Віцебскага раёна. Падчас рэспубліканскай прафілактычнай акцыі «За бяспеку разам» грамадзянам нагадалі асноўныя правілы пажарнай бяспекі. Пад асаблівым кантролем ратаўнікоў дамы адзінокіх грамадзян, шматдзетных сем'яў і тых, хто злоўжывае спіртным. Як паказвае практыка, часцей за ўсё пажары здараюцца з-за невыканання элементарных правілаў бяспекі. Прафілактычную акцыю праводзяць, каб папярэдзіць трагедыі. Все работает, молодцы. Меняем батарейки каждые 3 месяца, чтобы было все исправно. Для себя и для детей, для безопасности. У всех дома есть автономные пожарные извещатели. Они находятся в работоспособном состоянии. Граждане, скажем так, находятся в адекватном психофизическом состоянии, потому что мы посещали не только пенсионеров и многодетные семьи, а также категорию, которая относится к лицам, злоупотребляющим спиртными напитками. Они также находятся на контроле у спасателей. И мы видим, что все реагируют адекватно, прислушиваются к тем требованиям, которые предъявляют субъекты профилактики ради сохранения жизни и здоровья нашего населения. Рэспубліканская акцыя «За бяспеку разам» працягнецца да 30 сакавіка. За гэты перыяд ратаўнікі плануюць з прафілактычнай мэтай зайсці ў госці да максімальнай колькасці жыхароў ва ўсіх раёнах вобласці. Выяўлена карупцыйная схема ў сферы аграпрамысловага комплексу Віцебшчыны. У поле зроку супрацоўнікаў падраздзялення па барацьбе з эканамічнымі злачынствамі трапіў дырэктар аднаго з камбікормавых заводаў вобласці. Аператыўнікі ўстанавілі, што ён атрымаў грашовую ўзнагароду ад кіраўніка камерцыйнай фірмы за лабіраванне інтарэсаў у сферы дзяржзакупак. Коммерсант передал ему 1000 рублей за благоприятное решение вопроса по закупке сырья для нужд предприятия. Также директор этого предприятия и 2 его подчиненных получили от представителя фермерского хозяйства в качестве взятки 1500 рублей за приемку зерна, которая по своим качествам не соответствует установленным требованиям. За атрыманне хабару ў дачыненні да службовай асобы следчымі ўзбуджана крымінальная справа.
Тым часам следчыя высвятляюць абставіны гібелі мужчыны ў Чашніках. 39-гадовы індывідуальны прадпрымальнік пры спіле дрэва не ўлічыў траекторыю падзення, у выніку чаго ствол упаў на яго. Відавочцы здарэння спрабавалі аказаць дапамогу пацярпеламу і выклікалі хуткую медыцынскую дапамогу. Аднак медыкі канстатавалі смерць мужчыны. На месте происшествия работала следственно-оперативная группа. Проведен осмотр, в ходе которого установлено, что на теле погибшего какие-либо средства защиты отсутствовали. Следователи опросили очевидцев, изъяли необходимую документацию, назначили судебно-медицинскую экспертизу. Усе абставіны здарэння падчас праверкі установіць Чашніцкі раённы аддзел следчага камітэта. Асаблівую увагу нададуць прычынам і умовам, якія паспрыялі трагедыі. Жалезныя гульні. У Віцебску стартавала першынство паўночнага рэгіёна па цяжкай атлетыцы. Барацьбу вядуць юніёры і юніёркі, а таксама моладзь да 23 гадоў. Гэта каля 70 цяжкаатлетаў, якія прадстаўляюць Новаполацк, Лепель, Полацк і абласны цэнтр. Спартсмены разыгрываюць 20 камплектаў узнагарод. Па выніках першынства Віцебскай вобласці трэнеры і спецыялісты сфарміруюць дзве каманды – мужчынскую і жаночую для ўдзелу ў першынстве Рэспублікі Беларусь. Сейчас молодеет вид спорта сам по себе. И ребята, которые уже старшего возраста, их остается очень сейчас мало. Но мы пытаемся как-то все-таки сохранить наш коллектив. У нас достаточно команда будет неплохая этого возраста. Начиная с января я старался как-то восстановиться после больших проходов, которые были раньше. Вот. Ну и старался как-то поднять свой вес. Я пришел в рывке к весу 80 килограмм и в толчке 100. И сегодня хочу повторить свои рекорды. Я начинала на 8 килограмм рывок, а вот толчок начинала, по-моему, на 15. Вот. Ну вот потом начала работать, ну вот усердно тренировалась, так сказать. Вот. Ну и сейчас цель 50 рвать и 65 толкать. Першынство Рэспублікі Беларусь па цяжкай атлетыцы сярод юніёраў, юніёрак і моладзі да 23 гадоў пройдзе з 21 па 26 красавіка ў Гродні. Спартсмены Віцебскай вобласці ўдала выступаюць на рэспубліканскай арэне і гатовы скласці канкурэнцыю ў большасці вагавых катэгорый. Хакейны клуб «Віцебск» правёў другі матч паўфінальнай серыі за кубак прэзідэнта супраць Гомеля. Паядынак склаўся не на карысць падапечных Рамана Юпатова. Пасля 37 хвілін сустрэчы мядзведзі уступалі саперніку з лікам 0-3. Гаспадары зрабілі немагчымае. Віцяблянам спатрэбілася менш за 2 хвіліны, каб аднавіць раўнавагу. І ўсё ж у трэцім перыядзе ў гомельскіх рысяў атрымалася забіць пераможную шайбу. Гомель узяў верх 4-3. Лік у серыі стаў роўным 1-1. Наступны матч нокаут-раунда пройдзе ў Гомеле 29 сакавіка. Долучайтеся до наших суполак у сацыяльных сетках і месенджерах. Подписывайтеся на YouTube-канал телерадиокомпании «Витебск». Тут можно перагледзець любимые программы, поделиться навінамі з сябрамі і пакінуць свае водгукі. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вами развітваюся. До сустрэчы. По информации Витебска облгидромета, у ближайшие сутки по области будет маловоблачно, без опадков. Ночью и раніцай местами слабый туман. Ветер паўднёва-ўсходний 3,8 метров за секунду. Температура поветра ночью -3 + 2, днем +12 +16. У Витебску будет маловоблачно, без опадков. Ветер паўднёва-ўсходний 3,8 метров за секунду. Температура поветра ночью 0 + 2, днем +13 +15.